Вітанкі, вітанкі. Ці пайшло? Ну, здаецца, пайшло. Зараз будзем слухаць, што ў нас тут. Ці дастаткова гучна? О, дастаткова. Файна, файна. Так, бачу, чатик таксама працуе. Тык-тык-тык. Так, сапраўды працуе. О! Сёння будзе жорстка, шо піпец. Проста шо піпец. Таму што мы працягваем быць у Брукхейвене. І ў гэтым самым Брукхейвене люта жудасна. Што у нас па ХП? Няшмат. Аптэк таксама няшмат. Вітанкі в рыск. У нас ёсць 4 напойчыкі, 1 аптэчка і 3 ампулы. Зусім няшмат. Але я, як і абяцаў, сёння па-за запісам прайшоў тыя моманты, якія мы ўчора згубілі. Я нагадаю, учора мы скончылі на няўдалай смерці, калі мы да халер чаго зрабілі, а потым раптоўна памерлі. І нас адкінула дуже далёка. Я ось у офлайне гэта прайшоў, і цяпер мы будзем далей кудысьці швэндацца. Эк. Вітанкі арыгана. Ось у нас другі паверх цалкам даследаваны, першы паверх цалкам даследаваны. У нас яшчэ ёсць трэці дах і сутарэнні. Ну, праз тое, што мы толькі што захоўваныя, можна больш-менш смела ісці кудысьці. Таму мы з вами зараз паспрабуем пайсці у сутарэнне. У сутарэнне нельга. У сутарэнне на ліфце нельга, але можна трошкі іншым спосабам. Справа ў тым, што быў пакойчык, дзе жыў сабе наш да халеры сталкер. Ну, вось гэты непрыемны тып, які піша нашай хізер усялякія агідныя рэчы. І все, мы прыйшлі ў сутарэнне. Я распавядаю, якім чынам. І у гэтага жэўжыка на сцяне было налеплена шмат усялякага, у тым ліку ключык. І мы яго скалупнулі адтуль, і выявілася, што гэта ключык ад лесвіцы, ад сходаў. І вось па гэтым сходам, не на ліфце, а па сходам мы спусціліся ў сутарэнне. І тут, вядома, ні халеры, ні ўтульна. Большасць дзвярэй зачынена, а хізер кудысьці глядзіць. А што гэта? Што гэта ляжыць? Кулі да УГД. Ля, які ракурс, вы паглядзіце на гэта. На палу ляжыць валізка. І круціцца. І спынілася, як толькі мы падышлі. Халера. Жудасна. І, дарэчы, тут сляды крыві. Ого! Вы паглядзіце, якая сцэна з True Crime. У нас
Расстреляная сцяна, расстреляныя дзверы ў ліфт і ляжыць да халеры УГД. УЗІшка, карацей. Цяпер зразумела, чаму ліфт не працуе. На ліфце адбіткі рук крывавыя. Хізер туды вырашыла не зазіраць. Ну, магу зразумець. Дзверы зачыненыя. О, а тут дзверы не зачыненыя. Але ракурс капцы нязручны. О, сляды крыві. Ох, ці чакае нас там штосьці добрае. Палоскі крыві, быццам хтосьці трымаўся за сцяну. Падазронае месца паміж сцяной. У сэнсе. Падазронае месца паміж паліцыяй і сцяной. Я не могу яе зламаць альбо перамясціць. А мне хацелася б. І ўсё, больш тут нічога. У гэтае падазронае месца было б добра схавацца, і я тут больш не вылазіць. Так, Хізер кудысьці сюды глядзіць, мне падаецца. Ну так. А, яна ў ліфт глядзіць. Ну, няхай. Валізка таксама страшная. Ракурс кінематаграфічны, шо піпец. Дык там шафа і кут пакойчыка. Дужа зручнае месца, каб схавацца. Так, пачакайце. Нам там штосьці трэба. Дзякую, малаточак. Квас у мяне скончыўся, там, але ёсць гарбатка. Ой, заспаміў малаточак. Ой. Там ж можна розныя выкарыстоўваць, каб розныя анімацыі паглядзець. Malitek 2334 Propanuya, Papi Vedzitsi. Malitek 2334 Propanuya, Papi Vedzitsi. Так, это мы на другі паверх прыйшлі. На другі паверх нам не трэба. Нам трэба на першы. Malitek 2334 Вітан, кіндернурэм. Papi Vedzitsi. Malitek 2334 Propanuya, Papi Vedzitsi. Все вып'ем. Але разам з тым поедем на трэці паверх. Malitek 2334 Propanuya, Papi Vedzitsi. На трэцім паверсе я, дарэчы, яшчэ не быў увогуле. Malitek 2334 Propanuya, Papi Vedzitsi. Ну, баніць малатка Malitek 2334 Propanuya. можна, Papi просто Vedzitsi. профілактычна трошки. Malitek 2334 Propanuya, Papi Vedzitsi. Що у нас на чацвёртым паверсе? Шмат пакойчыкаў. Malitek 2334 Гэта палаты. Propanuya, Papi Vedzitsi. Ух, гэта будзе жудасна насамрэч. Опа. О, захоўванне. Захоўванне гэта добра.
Нейкую складаную вы там схему зрабілі. Так, что тут яшчэ Now ёсць? discover О, 34 Octavizuya, Respiuka. аптечка, аптечка. Стреймер мусіць гучаць прыгожа. Зараз і вадзічкі пап'ем і распяемся. На пачатку стрыму гэта нават добра. Я гучу прыгожа, як вожык. Трошкі худжэй, але як вожык. Прыгожа размаўляю, вымаўляю все словы добра, чётка. І амаль што не баюся гэтай гульні. С11. Ну гэта некая хута. Карацей, у нас тут чарговая нататачка сталкера. Нагадаю, што у шпіталі Брукхейвен нас чакалі. То бок, тут ёсць нейкі сталкер, які зараз у гэты момант за намі сачыць і пакідае нам нататачкі з ты самы любоўныя нататачкі. Хезер, маё патаемнае каханне, я заўсёды назіраю за табою. Неважна, дзе ты і што робіш, я заўсёды назіраю за табою. Я ведаю, ты адчуваеш адзіноту. З ключом у гэтыя дзверы мои пачуцці могуць здацца табе. Мы не былі здольныя бачыць адзін аднаго так доўга. Пабудзь пацыентам, яшчэ ледзь. Я буду трымаць цябе ў сваіх руках. Ключ знаходзіцца за паліцамі ў падземным гаражы. Чаму тамака? Спытай гэтага доктара-ідыёта. Тут няма ні аднаго чалавека, не толькі ў шпіталі, ва ўсім маўклівым груду, акрамя мяне. Стэнлі Кулман. І, як я ўжо казаў, дзявочыя жахі тут паказаны максімальна падрабязна і максімальна густа. То бок, вось гэты вырадак, гэта, сёння ў соцсетках гэткіх можна пабачыць проста да халеры. Сталкеры ніяк не жарт. А беларуская лакалізацыя з самага першага стрыму. А агулам беларусізатар 10-го году, 2010-го. Куды далей мы пойдзем? Нам далі наводку, што вось у storage room у сутарэнні можна знайсці нейкі ключык. Ці варта адразу туды ісці, ці можа лепш спачатку даследаваць гэты паверх? Давайте тутака паходзім. А тут у нас што? Куды мы прыйшлі? Special Treatment Room. Так гэта звычайная гісторыя Хамфер. У гэтым, так бы мовіць, і праблема. Вау. Зараз адчынена. Не халеры сабе нас тут сустрэлі. Я нават трошкі паспеў спужацца. У максімальна маленечкім пакойчыку даволі плотны вораг. Непрыемна. Зачыненая. Ага. І чарговая нататачка ад гэтага скатынякі.
Твои эбеновые волосы вольно плывуть у ночным небе, распаўсюджваючы водар. Шум майго сэрца несупаставімы са штормам. Твой шчыры погляд, твоя усмешка. Мае думкі парушаныя, маё дыханне падобнае опіуму, гэта робіць мяне вар'ятам. Эрык, вялікі паэт, які перакладае ў словы мае пачуцці вельмі сапраўдна. Я не павінен быў дазваляць сабе гэткае такое выплюхванне пачуццяў. Але мне так жадаецца патануць у каханні да цябе. Але чаму ты не прымаеш доказ майго кахання? Не трэба цырымоніцца. У выніку ты і я існуем як адзінае. Я даю табе тое ж самае, што даю сабе. Стэнлі Кулман. Ох, божачкі. Ну так, это сапраўды рэч максімальна не майнстрымная. І я дужа дзякую за тое, што яна ёсць. Пакаранне для зверскага пацыента 12 гадзін у пакоі адмысловай тэрапіі. Недоўгае звальненне паліцыі яшчэ актуальна. Звяжыцеся з шэрыфам, калі ёсць пытанні. Галоўны ідыёт скажэнец. Было б лепш, калі такіх, як ён, спальвалі. Што рабілася ў гэтым шпіталі? Гэта ж капцы нейкія. Так, гэта нашыя сходы. І дзверы... дарэчы, тут таксама зачынена. Пакуль што коду ў нас няма. Потым знойдзем. Дык, дарэчы, давайте скарыстаемся лесвіцай. Ну так. Зараз беларусізатарства больш-менш неяк згрупавалася. Але ў тыя часы гэта было зусім цяжка было знайсці. Увогуле я памятаю, як пабачыў першую сучасную мастацкую беларускую літаратуру. Гэта было калі я ўжо паступіў ва ўнівер, і мы, гуляючы па Мінску, патрапілі ў гэта самае, у кнігарню у нескладовае. Там былі і пераклады фантастыкі, фэнтэзі на беларускую, і ўвогуле сучасная беларуская проза. Гэта было максімальна незвычайна. Так, а як нам сюды залезці? Нам распавялі, што там мусіць быць ключык. Цікава. Давайте глядзець, дзе мы яшчэ не былі. Тут мы паўсюль улезлі. Ну так гэткая матывацыя, гэта літаральна тое, што трэба маць кожнаму, хто займаецца ўвогуле чымсьці. Таму што калі вы робіце штосьці з намерам выправіць сусвет, то вы максімальна хутка перагарыце і расчаруецеся. Матывацыя заўсёды мусіць быць збольшага унутраная, каб у вас цягнула да гэтай працы, і тады яна будзе патрохі рабіцца няспынна. Вось я мышэй малюю, я буду іх маляваць, нават калі мяне ўвогуле не будуць глядзець,
і калі я буду апошні беларускамоўны ўвогуле. Мои мышапавучыя казкі будуць беларускай і яны будуць мышапавучыя казкі. Таму што я для сябе сфармуляваў той напрамак, які мне максімальна комфортны, максімальна ў сэрцайка. Ну, цікавае, не цікавае, але гэта было літаральна адзінае месца, дзе я пабачыў перакладную літаратуру, пераклады беларускай. Таму цікавае, не цікавае, гэта было унікальнае месца. Але ж давайте думаць, што нам тут так рабіць. Што ў нас увогуле ёсць? Набойчыкі для аўтамата. Рэчы. Імгненная камера. А можа спрацуе? Вось тут нейкая да халеры паласа. Давайте паспрабуем. О, спрацавала. Раптоўна. 5, 6, 7, 1. Окей. 5, 6, 7, 1. Даволі просто запамятаць. Ну, не трэба тут хафер. Я б на месцы Хізер табе катанай па срацы. За гэткія жарты. Так. 5, 6, 7, 1. Блин, пачакайце. Дзе ў нас тут захоўванне? Я б збегаў, захаваўся спачатку. Таму што ёсць у мяне трошкі балючы досвед учорашняга стрыму, калі мы страцілі шмат прагрэсу. Таму спачатку захаваемся, а потым ужо пойдзем у невядомыя цёмныя калідорчыкі. Пять, 6, 7, 1. Дзіўна, але нібыта ў калідорах нікога няма. Што ў нас тут таке? У нас пакойчык адпачынку, шмат, аж не 14 невялічкіх пакойчыкаў, хутчэй за ўсё з кратамі на дзвярах. Ванная, душавая, examination room. Крацей, нічога добрага я тут не бачу. Зачынена. Файна. Не зачынена, не файна. Але тут я бачу аптэчкі. Гэта добра. Яшчэ я бачу на тумбачцы коробку з сурветкамі і жоўты часопіс. Дом надзеі, прыдулак на ўскраіне маўклівага руда. Дзяцей выкрадаюць, пакідаюць тамака і апрацоўваць мазгі. Дом надзеі, дарэчы, дом надзеі гэта культ, які найбольш поўна раскрываецца ў 4-м Silent Hill'е. Мы яго нават, здаецца, наведваем. Дом надзеі кіраваўся арганізацыяй падтрымка ўсмешкі ў маўклівым грудзі. Дабрачынная арганізацыя, часам званая гэтак жа Silent Hill. Ну, скарачэнне, вядома,
не дуже зручныя. Гэта праўда, што Silent Hill брала валачашчых дзяцей і дапамагалі ім стаць асобамі. А на самой справе гэта была паганская арганізацыя, у якой дзяцей вучаць рэлігіі свайго культу, а не хрысціянству. Сміт, якая жыве ля хаты надзеі, казаў: часам уначы я чую іхнія звар'яцелыя малітвы і тое, як дзеці плачуць. Я хацеў жаліцца, але мяне проста выгналі адтуль, з тых часоў нічога не змянілася. Фактычна, нашага рэпарцёра проста не пусцілі туды ўнутр. Што ж людзі ў доме надзей хаваюць? На працягу маіх даследаванняў я выявіў, мусіць, падазрона выглядаючую вежу, якая, мабыць, уваходзіць у іхнія спосабы перакананняў. Гэтую вежу мы літаральна наведвалі ў Silent Hill 4. Гэта моя улюбёная лакацыя Silent Hill 4, вадзяная турма. Да няшчасця, ніхто з апытаных не распавёў мне анічога з нагоды выкарыстання вежы. Але гэта наўрад ці ставіцца да справы дапамогі валачашчам. Гэта можа быць і турмой, і сакрэтным месцам глыбокай пашаны. Рэлігія культу, якая абслугоўвае дом надзеі, вядомая проста як загад. Гэтая рэлігія глыбока звязаная з мінулым маўклівага груда. Але гарачае перакананне прыхільнікаў рэлігіі, якое распаўсюджана у большай ступені сярод адмысловых людзей, мае свой небяспечны мок. Я буду працягваць сваё даследаванне дома надзеі гэтага культу. Я заўсёды веру ў тое, што паведамляць праўду цэласна і паказваць правільны шлях дзецям ёсць мой абавязак. Джозеф Шрайбер. Пачакайце, Джозеф Шрайбер, гэта хіба не той дэтэктыў, які жыў у пакойчыку да нас у Silent Hill 4? Трэба паглядзець. Я таксама чуў пра гэта дзесьці. Жудаснае месца. Вось я пераправерыў пасля стрыма, таму што цікава. Зачынена. А тут яшчэ кавалак мяса. Я ім так і не навучыўся карыстацца. Карацей, калі раптам сустрэнем яшчэ якіх-небудзь сабак, сохранимся и будем это самое активно спрабаваць выкарыстоўваць мясо. Малаточак адтуль ледзь збег. Звяртаю вашу увагу, што гэты вырадак ўсё больш вар'яцее, і тую ляльку, якую ён нам намагаецца падараваць, ён ужо разламаў. То бок у яго працягвае ехаць дах. Бывай, Хезер, прабач, але я не магу адказаць на тваё каханне. Усё скончана. Леонард пагражае мне, таму што я высмеяў яго, сказаў, што ўсё ішло да гэтага. Калі б ён не ўмяшаўся, мы маглі б сустрэцца. Зусім трохі трэба было б пачакаць. Я бы змог даць табе сябе. Свой свет. Свет для нас дваіх значна прыгажэй таго, у якім мы зараз. Я чакаў гэты дзень упрытык да сённяшняга дня. Да дня, калі я павінен быў бачыць цябе, калі ты бы выратавала мяне сёння. Хезер, сачы за ім. Леонард нявызначаны хлопец. Бывай, я пакахаў цябе. Хезер моя багіня. Хезер моя каханенькая. Хезер моя. Ну, калі на гэтым гісторыя са сталкерам скончыцца, то гэта яшчэ больш-менш
Счастливый конец. А! В сенсе. Там яшчэ ззаду хтосьці кульгае, так? Бяжым, бяжым, бяжым. Бяжым, калі ласка. А! Халера! Яна з наганам! Ауч! Рубай іх! Хуткімі ударамі. Ух. Капец, що у нас по ХП? Ледь живы, дарэчы. Ну так, медсёстры такія сабе. Всё, адхіліліся. Зараз бы захавацца. Дзе ў нас захоўванне бліжэйшае? Вунь там. Гэта відавочна яшчэ не канец прыгод, таму давайте збегаем, захаваемся. Спадзяюся, тут нікога няма? Здаецца, няма. Брукхейвен максімальна няўтульны, таму я захоўваюся тут значна часцей, чым гэта было раней. Я заўважыў, што мне цесна ў гэтых калідорчыках, што мяне напружвае, як шмат рэсурсаў вытрачаецца на медсёстраў, з імі біцца максімальна нязручна. Дзе тут? Так, тут мы былі. І гэта яшчэ нават ён не іншасветны. То бок гэта звычайны Брукхейвен. А што будзе ў іншасветным, я нават баюся ўявіць. Так, а тут у нас што? Хтосьці брынкае. Hello? Claudia. No, I'm not. Don't lie to me, Claudia. You're always trying to run from your responsibilities. Have you come to apologize? Or maybe you still don't realize how foolish you've been. The salvation of all mankind. Ah, what a ridiculous dream. Wait, just listen to me for a second. I've heard enough from you already. How did you turn out this way? Where did I go wrong? Listen to me already. I'm not Claudia. You're not Claudia. My name is Heather. Heather. Who are you? Leonard Wolf. I'm sorry. I thought you were my daughter. Claudia is your daughter? Oh, so you know her, do you? Are you one of her followers? No, never. When I find her, I'm... I can feel the hatred. What? Behind your words. The anger. You plan to kill her, don't you? I'm sorry, but... She killed my father. She's a fool. But
but she's still my daughter. I was going to forgive her if she changed her ways, but I see it's too late. Brunchild Octavizuya, Jarishtos Cisalonaya. Will you help me? Help you? I'm locked up in here, and I must stop Claudia. Where are you now? I'm not sure myself, but the door is at the end of the hall on the second floor. I think I can be of help to you. I have a seal. Please. A seal? The end of the hall on the second floor. Як вы можете зразумець, Silent Hill 3 моцна звязаны з гісторыяй Silent Hill ўвогуле як горада і з мясцовымі культамі. Вось гэтая Клаўдія, якая загадала забіць нашага тату, яна дачка вось гэтага жэўжыка, які тут самы люты, як вы можете зразумець, і як мы разумелі, чытаючы нататкі і усялякія запісы медыцынскія. Леонард Вульф. Гэта будзе капцы. А нам трэба на другі паверх. Гэты Леонард распавёў, што менавіта там знаходзіцца дзвер кудысьці. Так, мы тут ўсё пераправерылі. Здаецца, ўсё. Хутчэй за ўсё, вось там у холе нас чакаюць і будуць намагацца забіць. Таму бегчы будзем максімальна хутка. Мясцовыя медсёстры носяць з сабой наган, таму будзем ухіляцца. Так, я пагрукаўся ва ўсе дзверы, вось, глядзі. Бач, трэці паверх грукнуўся. Так. Якой налева? Ну, глядзі, паўсюль адмечана, што мы былі. Пакой адпачынку? Рэструм, вось ён назначаны, зачынены. Што тут пабачыў? А, дайрум. Так там, бач, зачынена. Ну давай сходзім. Хутчэй за ўсё там зачынена, таму што надта буйны пакойчык. Але давайте пераправерым. Гэта Silent Hill, гэта гульня пра то, як мы ходзім і тыркаемся ў дзверы. Бач, зламана ўсё. Всё добра. Ля, капцы, бяжым. Прабеглі, але, халера, мы ж не захаваліся. Пачакай, на гэтым паверсе ёсць захаванне? Не, няма. А чаму ж я не захаваўся? Не. Шаноўнае гаспадарства, мы бяжым абратна, таму што захоўвацца трэба. Яшчэ раз зазірнем на трэці паверх. Таму што, ну, гэта ж немагчыма.
Мне ў Брукхевене значна больш сыкатна, адпаведна мы захоўваемся часцей. І гэта, нагадаю, яшчэ звычайны Брукхевен, не іншасветны. Так. Ідзем у канец сюды. А, сапраўды. А на мапе гэтай дзвяры не было. Так, сапраўды, бачыце, на мапе гэтай дзвяры няма. А тут ёсць і на ёй літарка М. Вы паглядзіце на гэтую прыгажосць. Божачкі, колькі іржы. Ля, я трошки дрыгнуўся. Окей. А що на мапе? А, гэтай мапы у нас няма. Выглядае як нейкі халера лабірынт. А куды ісці? Ага, ясно. Пакуль што лабірынт не лабірынт, таму што нас вядуць. Але адчуваю, гэтае ненадоўга. Вось, напрыклад, зараз у нас ёсць шлях. Праваруч і леваруч. А не, няма шляху. Всё яшчэ прамая. Можна мне павярнуць камеру трошки больш зручна. А ось тут такое яно ўвогуле не рухаецца. Зафіксавана максімальна. Вау. Так, там ёсць шлях. Тут шляху няма, окей. Ідзем. Не ідзем. Окей. Ці мне падалося? Падалося. Яшчэ адна дзвер. Шо робіцца? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, нас з аднаго боку спаймалі, з іншага боку нас спаймалі з захоўвай. Гэта не захоўванне. Гэтая медсестра, я ведаю яе. Ліза. Гэта ў нас ідуць такія моцныя спасылкі на першую частку Silent Hill. Ліза гэта медсестра, якая гадавала, якая ратавала Алессу пасля таго, як яе спалілі.
Так, дзе мы зараз? Шо у нас тут такая? А, зачынена все. Окей. Зноўку дзверы. Вау. Ні халеры не бачна. Вось літаральна. Гэта у нас лесвіца. Ой, глядзіце, гэта які капец. Так, але дзе мы? Куды далей? А вось цвер. Воу. Чакай. Матка боска, що тут робиться? Все, ад былога спакою не засталося, а нічога. Нейкія дзверы. Матка боская. А що тут робіцца? А що гэта за пакойчык? А, у нас з'явілася мапа. То бок мы вярнуліся больш-менш у Брукхейвен. Так, пачакайце. А, вось мы выйшлі з лесвіцы. Некаторыя дзверы у нас адзначаныя як закрытыя, а некаторыя не. То бок мы туды мусім вярнуцца. Ну так. Хэпхамфер суваў мяне сюды ад самага пачатку. Але навошта? Не патлумач. Бачу там дзверы. Цікава, ці адкрыюцца яны. Адкрыюцца, і тут у нас ворагі. Пойдзем памацаем тыя дзверы. Капцы, якія тут сцены. Вось гэта максімальны ўзровень іржы. Вітанкі, Мавука. А у нас тут трошачкі няўтульная атмасфера. Нейкі кавалак мяса ляжыць. Ух! Зачынена. Тут нават дзверы знайсці цяжкавата. А, прапусцілі. Ну, салата гэта добра. Опа, захоўванне знайшлі. О, захоўванне. Не дарма вярнуліся. Ох, не дарма. Там яшчэ і набойчыкі, здаецца. З таго боку в акнах хтосьці вісіць. Аднак. Ля, як прыгоженька. Так, захоўванне, там зачынен, там усё пераправерылі. Файна. Калі лянота, то лепш вазьмі гарбаткі і глядзі, як мы тут дужа-дужа актыўна лякаемся. Колькі ў нас набойчыкаў да пісталета? Да халеры. Зараз будзем адбівацца. Ну так. Гэтыя жэўжыкі
Ауч. Я яны жывучыя, капцы. Отпусти. Ауч. Пусти меня. Так, мусіць трэба бегчы. Шановне господарство. Пусти, пусти. Колькі же хто така? 3. Пачвары, якія капцы. Добра, што мы нашлі захаванне і захаваліся. Вітанкі. Яшчэ раз паглядзім на кагосьці, каму пашчасціла менш, чым нам. Карацей, мы з імі змагацца не будзем. Ну іх, выбачайся, ў сраку. Ну, дык вось гэтыя жэўжыкі, гэта зноў ж такі яшчэ адна спасылка на менавіта дзявочы хорар. То бок, гэта пачвары, якія соўкаюцца ўнізе, дзесьці на ўзроўні голых каленак, і ў іх яшчэ ёсць хабаток, які яны, ось калі глядзяць наверх, ён літаральна амаль што пад спазніцу залазіць. То бок гэта адмыслова зробленыя вырадкі, якія пужаюць, люта пужаюць нашу хізер. І мы з імі не будзем біцца, мы ад іх будзем бегчы. Пытанне толькі куды. Куды нам трэба ўвогуле? Паспрабуем дабегчы да элеватара, тыркнемся вось у тую дзвер і пабежым да сходаў. Так, вось там дзвер. Вось гэтая дзвер. Зачыненая дзвер, окей. То бок усё ж такі трэ ісці сюды. Зачинено. Споймали. Збили з ног. Ліфт працуе. Ну, вядома, я беру прыклад з перакладчыка. З каго мне яшчэ браць прыклад? А куды поедем, шановное господарство? Куды нам трэба? Мушу заўважыць, што ў нас з'явіліся дадатковыя ўзроўні сутарэння. Я буду называть яе хізер, а ліфт буду называть элеватор, а выход буду называть экзит. Так, туды мы не едем. Туды таксама не едем. А вось на 3-й узровень сутарэння мы едем. Я шчаслівы, шо піпец. Ну, аднак тут ворагаў, здаецца, няма. Ага. Утульніка у вас тут. Так, ну у нас тут велічэзныя лічбачкі, то бок хутчэй за ўсё гэта нейкая загадка мясцовая. Зараз паходзім, паглядзім. Ну, так гэта нармальна.
Просто что Silent Hill, он как бы не ў Брытаніі, не ў Аўстраліі. Так, а вось гэта що за лухта, выбачаюся. У нас пакойчык разбіты, атрымляецца на 12 секцый. Першы, другі, трэці, чацвёрты. Ну, паспрабую. Я ўжо забыўся. 4, 8, 7, 5 атрымліваецца. Давайте поглядим. 4, 8, 7, 5. О, атрымалася. І що цяпер? Ключик. Спалены ключ. А куды з ім? Дякую за паспаць 8 гадзін. Пасля гэтка гульні спіцца дужа добра. Але куды нам ехаць? Распеўка — это калі я намагаюся рабіць сваё вымаўленне больш прыгожым, то бок дабранач арыгана. То бок, калі я трэнірую свой радыйны голас ці дыктарскі такі, каб размаўляць прыгожа як вожык. Не, спяваць я не буду, я ж не спявак, я ў лепшым выпадку стрымер. Размаўляю прыгожа як вожык. Ля, капцы, а што рабіць? А куды бегчы? Так, мы вярнуліся сюды. Зараз трошки адпачнем і вырашым, куды будзем бегчы. Я не ткнуўся паглядзець, ці можна паехаць на другі паверх. А хутчэй за ўсё нам трэба на другі паверх, таму што на гэтым паверсе... глядзіце, я не ткнуўся ў Examination Room 4. А як гэта так? Як я прапусціў дзверку? Вау. Окей. Вядро з крывёю. Якая сцякае з нейкага чалавека. Трэба запамятаць. Дужа карысна. Куды будзем бегчы? Там зачынена, ёсць Storeroom, ёсць Special Treatment Room. Хутчэй за ўсё нам трэба зазірнуць у Special Treatment Room, таму што, ну, мы памятаем, што гэта месца непрыемнае ва ўсіх сэнсах. А чым больш непрыемнае месца, тым больш імавернасць, што нам туды трэба. О! Гэта у нас storage room, калі не памыляюся. А можна мне паглядзець, што... Ой-ой-ой. Я памятаю гэтае месца. Я памятаю гэтае месца. Гэтае... Да халеры. Гэтая люстэрка нас забівае. Оп. Так, хутенько бяжым. Где выйсці? О, вышли. О, не Special Treatment Room. Не наш вариант. Не потрапіў дзверы. Зламана.
Окей, значит на лифте. Фух. Як же напружваюча. Що у нас по ХП? Трошки ёсць, але трэба хіліцца. Так, едзем на другі паверх. Спадзяюся, там у калідорчыку гэтых няма. О, здаецца, ціха. І у нас усе пакойчыкі не разведаныя. Капец, то бок трэ нанова весь паверх даследаваць. Ці хопіць у мяне нерваў? Не ведаю. Тут няма літаральна нічога, окей. Зачынена. У нас ёсць паварот праваруч. Ля, што тут робіцца? Сцены плывуць, вы паглядзіце. Дзверы зламаныя. А сюды можна. Ні халеры сабе. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Oh, I forgot your name. Who are you? Oh, okay, thanks. Happy birthday, dear. Who are you? Happy birthday to you. Happy 31st birthday. Is this Leonard? That's the murderer's name, not my name. I'm not your beloved Stanley either. He's underground now. His new name is Number 7. But don't worry about that now. It's time to celebrate your birthday. You've got me mistaken for someone else. Today's not my... I'm not mistaken. Today is your 24th birthday. And I have a present for you. Which do you prefer? To give pain or to receive it? You can have the one you hate the most. Happy birthday to you! But you're wrong. It's not my birthday. Капцы. Паразмаўлялі, так бы мовіць. Дык мабука, тут яно зблытана амаль што заўсёды. Оу-оу-оу. Вітанкі, так бы мовіць. Воу-воу-воу. Ні халеры сабе. А што гэта? Што там б'ецца? Ну, відавочна, хутчэй за ўсё раней гэта было чалавекам.
Ох, жуда. До рэчы, мы атрымалі пластиковый пакет. Ну так. Відавочна, гэта спасылка менавіта на тое, што яна перараджалася і гэтак далей. Нам трэба далей дадаследаваць гэты паверх. І у нас ужо з'явіліся да халеры жэўжукі, якія нам будуць перашкаджаць. Таму хуценька зараз бяжым, паспрабуем тыркнуцца у лесвіцу і потым пабяжым у той калідорчык. Хуценька бяжым. Дзякую. Прыбеглі, так бы мовіць. Замок зламаны. У сэнсе. Карацей, рэтрыт, бяжым да ліфта. І відавочна нам трэба ехаць на першы паверх, таму што тут нічога не засталося ўжо. Правильно? Ну так, все зачынена. Ох, жуда. Першы паверх. Ага, і тут ужо адразу ёсць жэўжукі. Шыкоўна. Як же яны закалёбваюць. Да иди ты сюда. Там яшчэ і медсестра. Добра, що без нагана. Так, а захоўвання тут няма. Шыкоўна. Захоўвання няма, але ёсць нейкія дзверы. Зламаныя. О, дзякую. Зараз паглядзім, колькі ў нас хп і будзем бегаць у пошуках захоўвання. ХП не шмат. Там вонкі ёсць сестрычка. І да халеры пакоечкаў, літаральна да халеры. Ну, пабеглі, леваруч. Зламаны. Зламаны. Ауч. Тупик. Зламаны. Пустите меня, пустите. Як же яны бесяць, гэта ж капец. Пустите меня, пустите. Затиснули скотыняки. Ух, штосьці нядобрае адбываецца. Пустите меня. Ой, халера. А калі мы захоўваліся? Сур'ёзна, ў сэнсе? Вы здзекуецеся, ці што? Мы ж пасля таго яшчэ раз захоўваліся. Капцы. Шановное господарство. Ну ладно. Теперь мы ведаем, куды трэба бегчы. Мы ведаем, што вось тут така трэба мацаць звер. Тут така у нас кроў. Потым бяжым сюды, не звяртаючы ўвагі на тых жэўжыкаў.
і бяжым адразу да элеватара. Едзем на другі паверх. Там нам трэба некалькі разоў спужацца і атрымаць пластикавы пакетык. Тут нічога няма. Там усё зачынена, як мы памятаем. Тут нас будуць віншаваць. Але мы гэта ўжо бачылі. Тутака мы яшчэ раз паглядзім на гэтага жэўжыка. Ну, таму што гэта піпец якая прышпільная канструкцыя насамрэч. Бярэм пакет і бяжым. Ухіліўся ад аднаго і патрапіў на другого. Это ж капец. Просто капец. Магчыма, варта зазірнуць спачатку на трэці паверх, каб там набраць крыві і захавацца. Давайте гэтак і зробім. Спачатку набярэм крыві, а потым будзем захоўвацца. Да каб цябе... Якія ж гідотныя пачвары. Слоў няма. А матам я не карыстаюся. Так. Відавочна, пластикавы пакетик у нас для крыві. Оп. Набралі. Зараз захаваемся. Дзе ў нас захоўванне? Ось тут, аказаецца. Павітаемся яшчэ раз з рукой. Але ж балюча яны робяць. Всё. І цяпер больш-менш спакойна адпраўляемся на першы паверх. Так, а на гэтым першым паверсе давайте узгадваць. Вось мы пайшлі тады леваруч ад рэсепшена, і там быў тупик. То бок нам трэба патыркацца у тыя пакойчыкі, што праваруч. Ух, гэта будзе боляча. Як яны пераходліваюць, гэта проста капцы. Проста капцы. На гіперзвукі выскокваюць і такія, ага, схаплю цябе за сраку. Максімальна непрыемныя. Зачынена, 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 зачынена. Чакай. Зачынена, зачынена. Давай, зачинено. Зачинено, але зачинено на ключ. Зачинено. А, медсестра з наганом. Зачинено. Ой. О. Некие зверы.
руцэ яна трымае катану. І яна ёю можа біцца, але ворагі тут гэткія гідотныя, што іх літаральна лягчэй аббегчы, чым з імі біцца, таму што яны усе нервы вырвуць падчас бойкі. Так, бачым нейкая нататачка. Свет поўны непатрэбнымі людзьмі. Мяне абраў Бог, каб я ваявала, як рыцар гонару, абаронца пячаткі, каб я прынесла ў ахвяру злачынцаў. Хтосьці дахам з'ехаў, так. Мы ўжо другі раз чуем пра пячатку. Воу-воу-воу. Дзень добры. Упершыню яе ўзгадваў Леонард. Так. Ёсць яшчэ адна дзвер, ось тамака. І яшчэ да халеры дзвярэй, якія мы ў мінулы раз патыркаліся, і там усё было максімальна зачынена. Чакайце, мы ж знайшлі ключык, апалены ключык. Магчыма, яго трэба выкарыстаць ось там на зачыненую дзвер. Да пабачэння. Ну і што ты робіш? Я дарма выкарыстаў. Пачакайце, а дзе ключык-то? А дзе? Капцы! Рубі яе, калі ласка! Да. Ось так. Гэта было самае небяспечнае, таму што з наганом. Так, дзе мы яшчэ не былі? Ось там дзвер. Слухайце! Нас ж адкінула па захоўванням, таму у нас яшчэ не было ў сутарэнні, і мы яшчэ не здабылі той ключык. Вось уж праблема. Капцы, вось гэта касяк. Але ж лютата. Так. 4, 8, 7, 5. Четыре, 8, 7, 5. Але ж я налажаў. Просто капцы. Все, теперь у нас есть ключик, и можно бегчы у тыя да халеры зачыненыя дзверы. Тую медсястру мы забілі выключна таму, што яна была люта небяспечная. Яна літаральна мае стрэльбу і можа знесці нам да халеры ХП. Дужа-дужа хуценька. Давай! Фух. Кудысьці пролезлі, але тут таксама ёсць ворагі, я чую.
Рубаем. На тебе. Ух. Просто лютата. А, ось тая нататачка, што мы чыталі. А куды мы зараз пройдзем? Мы зараз пройдзем вось у гэты калідорчык. Окей. Відавочна, нас там нічога добрага не чакае, але мы дакладна пойдзем. Happy first birthday. Нас там віншують. А як тут пройсці? Як тут пройсці? Вы паглядзіце на гэтыя капцы. Отпусти, отпусти. Бежи, бежи, бежи. Поднимайся. Зламаны. На сенсу, сенсі, а куди нам ісці? Ауч! А куди бегче, бегче, куди, куди? Какая ж лютота. Бежи, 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 бежи. Шо робится? Не, ну вы погодите, шо робится? Во. Ох, это было балюча, шо пипец. Мы тыркнуліся амаль што ва ўсе дзверы. А нам трэба было у першую, якая была пазначаная спецыяльна для нас. І мы ледзь жывыя, таму трэба, мабыць, бахнуць ампулу. Ой, капцы. Нешта ляжыць на насілках. О, аптычкі. Ого. Чуеце? Але ў мяне іншае пытанне. А захавацца-то можна? А, там яшчэ штосьці у нас. Віншавальная картка. 38-й дзень нараджэння. 14 плюс 7 плюс 17. Ля, складаная матэматыка пайшла. Ох, уже гэты Silent Hill. Дзве бахнуў. О, магчыма. Ёсць такая імавернасць. Але куды ж нам трэба? Куды мы яшчэ не патыркаліся? Тыя дзверы, што ў асноўным холе, мы туды спрабавалі улезці ў мінулы раз, калі памерлі. Мне гэта не спадабалася. Ну так, атрымліваецца так. Алеса гэта наша перадгісторыя, Шэрыл гэта ў нас Silent Hill 1, а Хізер Silent Hill 3. 3 дзеўчыны. Тут трэба пераправерыць яшчэ 4 дзвяры. У той час, як у калідоры да халеры поўзай гідоты. А куды нам трэба? Ох, жуда. Хутчэй за ўсё нам трэба рвануць вось у С4.
Потому что, ну, гэта лагічна. Мы туды ўжо зазіралі. Зазірнем яшчэ раз. Што робіцца? Што робіцца? О, бяжым, бяжым. Ух, дабеглі, божачкі, і захоўванне. Ты з гэтым асцярожней, Хэпхамфер. Вы паглядзіце на гэты нацюрморт. Загаловак страшныя ўспаміны. Адна характарыстыка, згаданая толькі ў рэдкіх дакументах і зніклая на працягу новага часу, тая самая рытуальная ахвяра. Падчас малітвы чалавек пракольвае сабе грудзі кавалкам медзі, пакрывае алтар руямі крыві прама з сэрца. Потым ён пакажа сваё каханне да Богу. У іншым абрадзе, згаданым у той жа кнізе, ахвяра павінна сама сябе спаліць. Гэта, дарэчы, у нас таксама было у 4-й частцы. Гэта была велічная цырымонія, у якой не маглі ўдзельнічаць грэшнікі. Толькі вышэйшае духавенства магло ўдзельнічаць гэтых абрадах. Нічога падобнага няма ў суседніх рэлігіях. Гэта можа быць звязана з тым, што асноўнае бажаство — сонечны бог. Ёсць такое, дарэчы, халера, гэта аснова сайленхілаўскага культу. Нават калі гэтая рэлігія узнімае жыццё, яна мае вельмі цёмную гісторыю. Вядома. Менавіта на гэты выпадак мы з вамі здабылі трошачкі чалавечай крыві. А вось уявіць сабе, мы гэтую крывю загадзя забралі. А калі б мы зараз вось дабеглі сюды, прачыталі, што нам трэба кроў, і пасля гэтага мы пашлі яе шукаць па гэтым калідорам. Гэта ж быў бы капец. Гэта ж была б жуда. Вось у нас тут алтар. І сюды мы выкарыстаем нашу кроў. Лесвіца ўніз. Што можа быць лепш? Я нават не ведаю. Паглядзіце на гэтыя сценкі. Божачкі. Яшчэ раз захаваемся. Каб не глядзіць кат-сцэну кожны раз, калі мы будзем паміраць. А паміраць мы хутчэй за ўсё будзем. Колькі ў нас набойчыкаў да дубальтоўкі? 6. Мала. Яшчэ ў нас ёсць аўтамат, але ў ім толькі 32 кулі і больш няма. Ось, пуста. То бок спачатку мы паглядзім на вось гэтую новую зброю, а пасля будзем браць пісталет звычны і карыстацца ім. ХП у нас поўнае. Ля, вы паглядзіце, якое рэмбо. Полезли. Ох, зараз будзе боляча.
што можа быць больш жахлівым для дзеўчыны ў юбцы, чым хадзіць па сутарэнню, якое вось па гэтую спадніцу залітае вадой. Yeah? Leonard, where are you? Thank you. Now I can finally leave here. Now Claudia's ridiculous dream is over. Well, I guess it's time to dispose of her. The salvation of all mankind. Ha! Why must we reward even the unbelievers? What are you talking about? About our plans, of course. It's true that God is merciful, but first, one must be chosen. Only we, who hearken to the voice of God, will be given the keys to paradise. Don't you think so, Mother? Yeah, sure. Go ahead and think whatever you want. What do you mean by that? I mean that I don't think the way you guys do. I don't want any part of that kind of paradise. You're an unbeliever. You deceived me. I didn't deceive you. We were both just wrong about each other. I thought you were a normal person. So you tried to trick me so you can run off with my seal, eh? Heretic! You plan to destroy God! I told you I wasn't trying to trick anyone. What is this seal thing anyway? Don't play innocent. You can't fool me anymore. The seal is mine! I was appointed by God to be its guardian! The only thing you'll get from me is a gruesome death. Ля капцы. Is that you? Death to all who turn their backs on God! Is every person here a mental case? Well, I guess you're not a person anyway. Ауч. А все, набойчики скончыліся. Літаральна імгненна скончыліся набойчыкі. Бярэм. А крыстацца будзем, не? Так. Ну, пачакай. Адзіны монстр, які размаўляе. Мы тут трошки спынімся, адпачнем, таму што мяне трошки напружвае босс. Ну, відавочна, у першым нельга лічыць, што вось гэтыя рэкі, гэта размовы, улічваючы апошняга босса, які размаўляў з дапамогай гукаў зубной дрэлі. У другім... Ды не, здаецца, усе маўчалі. Асабліва пірамідагаловы. У трэцім мы зараз гулькаемся, у чацвёртым... ну, хіба што Уолтер Саліван да халеры размаўляў. Ну так, ведаеш, хутчэй за ўсё ты маеш рацыю. Ну, але ён размаўляе відавочна, таму што гэта не проста монстр, увасабленне чагосьці, а гэта значная крытычная частка гісторыі Silent Hill.
Так, у нас засталося 2 апошніх набойчыка. Дробавік, потым бярем пісталет. Хуценька, хуценька, бярем пісталет. І зараз трэба... Ой-ой-ой, асцярожна глядзець у ваду. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Бяжим, бяжим, бяжим. Яно вылезла. Где оно? Поплыло знову. Ой-ой-ой. О. Отбились. Фу. Leonard's not here anymore. I guess I should head back to the motel now. I hope Douglas is okay. Huh? What's this? А гэта тая самая пячатка, аб якой яны да халеры размаўлялі. Так, о! Тутака мы ўжо ўсё забралі. Спадзяюся, монстрыкі зніклі. А што адбываецца? Алло? Гульня? Ну, нібыта працуе, але чамусьці не хоча ісці далей. Гульня, толькі не кажы, што нам зараз трэба будзе яшчэ разбіць таго боса. Я гэтак шчаслівы быў, што мы яго лёгка пабілі. Алло, гульня. Гульня. Ну, гульня, ну. Ну, не рабі гэта за мной. Гульня зрабіла тютю. Зараз будзем яе мусіць перапускаць. Ну так, яна ніяк не адзываецца. Гульня. Это ведаеце як Снейк. То есть так, гульня.
Не, гульня, дарэчы, палохала ўвесь гэты час. Мне дужа падабаецца гэтая частка. Яна максімальна якасна зробленая. То бок гэта не адзін раз, калі яна нас напужала. Ну так, ёсць толькі гэтае захоўванне. Але ж капцы. Ой. Вяртаемся, так бы мовіць. Ну вось і я і кажу, Снейк! Толькі гульня! Окей. Нанова. Бярем спачатку УГД. Катсцену зараз прапусцім. А гурок я з'ем пасля босса, калі ласачка. Все. Менш секунды спатрэбілася, каб адстраляць усе набойчыкі з УГД. Дробовик. Все. Дробовик таксама скончыўся. Ну так, зноўку яго біць. І ўсё, ён паплыў. Цяпер нам трэба ухіляцца. Трэба глядзець у ваду і ухіляцца, таму што ён можа рабіць боляча. Поплыл дед. А ой, не поспели. Поплыл зноўку дед. Ні халеры не бачна. А вось ён плавае. Плавае. А ці трапляе па яму ўвогуле наша хізер? Стары юрлівец. Хопіць плаваць у мяне каля ног. Колькі мы ўжо вытрацілі? Воу-воу, паплыў. Яшчэ паплыў. Ля, як ён соўкаецца. Ты калі там ужо памрэш? Ох, нарэшце. О, ужо двойчы яго пабілі. Так, спрабуем выйсці яшчэ раз. Паглядзім, што тут у нас па рэсурсам.
Набойчыкаў засталося не тое каб шмат. Паспрабуем на ўсялякі выпадак захавацца вось гэткім чынам. Гэта не зусім кананічнае захоўванне. Гэта дадалі для большай казуальнасці, але шаноўнае гаспадарства, ёсць немалая гэткая імавернасць, што гульня і ў мінулы раз не завісла. Вось просто у нас мы выйшлі з пакойчыка ў цемру, а ліхтарык у нас не працаваў, таму быў абсалютна цёмны экран. І мы ні халеры не бачылі. Таму гульня не вісла. Капец, які сорам. Жуда, ой, жуда. Так. Ну, Брукхейвен больш-менш спакойны. Усе монстры ўжо зніклі. Таму мы проста пакідаем яго. Why did you send her to my father? Was that wrong? It's your fault that he... But surely it's a good thing. It means he was one of God's beloved, no? Those who mock God will never receive salvation. You'll go to hell, Vincent. You'll never feel the joy of God's everlasting paradise. And you think God is going to save you? Ha! What do you know anyway? I know about the pleasures of this world. And I want to find my happiness while I'm still here. You hated your father, didn't you? I saw the way he hit you, and kicked you, and made you cry. The memory of his cruelty is forever burned into my mind. Yes, yes, and that's why we need God. What you call faith is nothing more than a child crying out for love. That's why you're all alone. You don't understand. None of you do. Капец у іх там. Філасофскія размовы. Дарэчы, мы выйшлі зноўку у Silent Hill. І можна заўважыць, што туман стаў нашмат лепш, чым у мінулы раз, таму што я ў наладах удвая падвысіў яго якасць. І вось цяпер туман, ну выбачце, але гэта просто шыкоўна. Якая ж лютая атмасфера. Так, мы мусім вяртацца у наш пакойчык. Можа і так, Хамфер, я потым пагляджу.
на запісу. Можа яна сапраўды павісла, але ёсць немалая імавернасць, што гэта проста максімальнага ўзроўню касяк. А, так, дарэчы. Зараз паклічам ніндзю. Ля сабакі. Кыш, кыш, кыш. Ніндзя! Ля, які густы туман, ну ні халер ж не бачна. Ніндзя! Божечки, як же хорошо виглядає. Так, осторожно бежим. А, не сюди. Во, ось нам сюди. Все. Опа, вітанки. Where's Douglas? He went out. But he left a message for you. Was there someone else here just now? No, just me. Don't you want to know what the message is? Yeah, what did he say? The church is on the other side of the lake. Church? Wonder what he meant by that. You don't understand? That's where Claudia is. Across the lake, on the north side. If you're going, you better go through the amusement park. It's probably the only way in now. Go northwest on Nathan Avenue. It's a bit far, but closer than heaven. Is that it for the message? Uh-huh. Thanks. Douglas really said that? What's wrong? You don't trust me? Куди ти пайшла? А захоўванне? Там было захоўванне. Эў, а захавацца? Ну, відавочна. Гэтыя жэўжыкі з культа, яны заўжды ідуць за нейкім сваім планам. Ім трошки начхаць на нас. Як жа максімальна ні халер не бачна. Так. Мы зараз пойдзем па Nathan Avenue. Вось туды далей. Магчыма, паспрабуем зазірнуць у гістарычнае вось гэта таварыства, але не факт, што нас туды пусцяць. Божачкі. Сабака. Сабака яшчэ рана. Кыш. Выбачце, але біцца з імі я не збіраюся катэгарычна. Яшчэ сабака. Ауч! Слухай, а чаго ты такая шпаркая? Эў! Я ж не захаваўся дагэтуль. Ведаеце што? Ёсць імавернасць, што нам трэба было захавацца
Опа-на. Нам круціць жывот усё мацней. Вітанкі, Багема! Багема прыводзіць настрым 7 мішапапугаву. Вітанкі і дзякуй за рэйд. А мы тут, калі хто не заўважыў, прыйшлі ў тую самую лакацыю, якая нам на пачатку ў самай гульні снілася. Мы бачылі ўва сне ўсё вось гэтае вось. І гэтых жэўжыкаў. І вон там у нас кукурудзу прадаюць. Яшчэ адзін жэўжык, а тутака у нас людзі. Вітанкі, вітанкі. Амаль што хэфамфер. І праз тое, што мы ўжо бачылі гэта ўва сне, мы ведаем, што зараз мы пойдзем у гэтую дзвер і нас там сустрэне сабака. Таму мы адразу возьмем не той вось гэты нож, які ў нас быў на пачатку, крацейнічкі, а замест гэтага мы возьмем катану. Опа, да пабачэння. Ох, адпачывае багемка. Нам з трэмерам трэ аднаўляць энергію. Трэ за ёй сачыць як мага больш пільна. Ну, які зайца трусік. А тутака у нас што? Набойчыкі. Файна. Туды мы не пойдзем. Можа, што яшчэ ёсць карыснае? Уважліва глядзім. О, яшчэ мяска бачу. Мы гэтага мяска назбіралі. Колькі ў нас мяса? А, это ў рэсурсах будзе. 23 штукі. І, дарэчы, мы не скарысталіся духамі, калі былі ў Брукхейвене. Магчыма, гэта магло прывабіць да нас гэтага да халеры сталкера. Але, вядома, нам гэтага не хацелася б. Узялі яшчэ ампулу. Што гэта за гук быў? Насамрэч, я чакаў, што тут будзе захоўванне. Таму што мне хочацца захавацца. Захоўванне! О! Дабранач, Багема, адпачывай. Всё, мы захаваліся. Я больш-менш спакойны. Дзякуй, я таксама абавязкова пасплю. Так, дарэчы, мапы няма. Халера.
Мяркую, што мапа мусіць быць тутака. Давайте глядзець. Гэта ў нас магазинчык, адпаведна тут мусіць быць мапа гэтага не ведаю. Парка. Дайте мне мапу. З велічэзнай радасцю пасплю. І 16 гадзін яшчэ больш. Але ж сур'ёзна, гэта ідэальнае месца, каб тут у нас была мапа парку забаўляльнага. Але штосьці я не бачу. Велічэзныя трусы. Ля. Трошки непрыемна, але галоўнае, мы захаваліся. Гэта ўжо добра. Воу-воу-воу. Так. Гэта жоржыка мы будзем абыходзіць. Дзверы зламаныя. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу. О, атрымалася. Тутака мы прабягалі, нагадаю. І тутака мы таксама беглі. Каб вось гэтыя жоржыкі нас не зачапілі. Літаральна паўтараем наш шлях спачатку крок у крок. Тут усё яшчэ зачынена. Ну, мы захаваліся, таму, магчыма, цяпер мы не памрэм. А можа і памрэм. Тихо, тихо, тихо. Да, спокойно. Бо ёсць магчымасць памерці яшчэ да таго, як да нас дабяруцца ворагі. Таму што ўсё іржавае, ўсё непрыемнае. Гісторыя паўтараецца. Ці выжывем мы гэтым разам? Не выжили. Відаць, нам трэба зрабіць штосьці іншае. Добраноч, Фрыск. Але што ж нам рабіць? Магчыма, дарэчы, гэта добры момант, каб сённяшні стрым скончыць, таму што мы цалкам прайшлі Брукхевен, забілі боса і патрапілі ў новую лютую лакацыю. Мне здаецца, гэта добры момант. Зараз паглядзім. Я пераскочу сюды, каб вы бачылі маю пейсу жудасную. І паглядзім, да каго можна пайсці рэйдзікам. Ну, вядома, Шаграэль. Шаграэль, дарэчы, зараз гулькаецца ў Resident Evil. То бок мы нават не той, каб надта будзем змяняць настрой. Просто замест псіхалагічнага хорару будзе хорар катэгорыі Б. Хіавбай, дарэчы, пагляджу. Новыя стрымеры, гэта дакладна добра. Ну што,
Велічэзны дзякуй за тое, што прайшлі са мною увесь Брукхейвен. Гэта было максімальна напружваюча, і мне было боляча, жудасна, я нерваваўся, але мы прайшлі. Мы прайшлі ўвесь Брукхейвен і патрапілі ў новую дастаткова атмасферную лакацыю. Гэта парк цыркавы. Гэта будзе жудасна, але гэта будзе ўжо на наступных выхадных. Заўтра ў нас пачынаюцца звычайныя дні, то бок мы будзем маляваць. Па буднях я малюю, падпісвайцеся, каб сачыць за тым, як я вымалёўваю мышапавукоў. Всё, да пабачэння. Пачынаем рэйд. Паляцім да Шаграйля, паглядзім, як каточак адстрэльвае галовы замбям. Да сустрэчы, да заўтра. Пан Магільчык, вітаночкі, дзякую за рэйд, вітаночкі рэйдерам.